Можна вам допомогти? Ви упевнений? Відомо. З дозволу дами, я побуду вашим рицаром. Дякую. Хоч рицарство сьогодні і не ў модзе, але, як я пагляджу, не ўсё страчана. Пригожим леді, як ви, я завсюди допомагаю. Непригожим так само, але гэта однозначно не ваш випадок. Куди ми йдемо? Недалёка, праз дарогу. Там мяне сустрэне мой любы. Іди в сраку! Колькі напоїв, дозвольте вам допомогти. Дякую вам. Джин з тонікам для маёй сястры. Окей. Вось гэта для Стейсі. Вітаю. А піва аднясіце да майго каханага. Іди в сраку! Віскі! Чому така пригожая жанчына шукає кватэру ў брудным раёне? Монжеліз ду the fan. Што гэта значыць? Гэта значыць, у сарай вокны не ставяць. Такім прыгажуням, як вы, належыць жыць у больш прыстойных раёнах. Праўда? Вы так думаеце? Я не думаю, я ведаю. На жаль, мой каханы так не думае, мы Ці ў плануем... сраку! Якая прыгажосць? Добрый дзень. Адвалі. Здаецца, ланцужок задоўгі. Ой, шчыра вам дзякую. Вы такі джентльмен. Як той казаў, джентльменам быць лёгка, цяжка ім заставацца. Я пройдуся з вамі, вы не супраць? Вядома, я мушу адвесці бубочку да свайго любага. Ідзі ў сраку! Авой, арэлі, чароўныя. Майстар Бэры, гэта вы іх зрабілі? Леді, прашу, усаджвайце на рэлі сваю сярэднюю частку. Айзель, я тут! Паглядзіце, гэта Руперт! Вунь там, на кані! Вітаю! Дазвольце спытаць, вы знаёмы? І ён мой жаніх. Ідзі ў сраку!